Вітаю і сёння распавяду вам пра 121 санет з Шекспіра і пра вельмі такія страшныя словы пяцістопны ямб. Але ж сразу вам адкажу, што нічога дрэннага ў гэтым няма, гэта рытм нашага сэрца. Паехалі. Санет 121. Што такое пяцістопны ямб? 5 стопаў гэта значыць, што ў нас ёсць 10 складоў, і кожны другі з іх, кожны цотны склад пад націскам. Вось і ўсё. Мне вельмі падабаецца, як пяцістопны ямб, як пра яго расказвае адзін з самых вядомых шекспіраведаў, актор тэатра «Глобус» Бен Крыстал. І ён кажа, што гэта стук нашага сэрца. Дадам, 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 дадам. І вось гэтае «да» – гэта склад без націска, ён не цотны, а кожны цотны, кожны наступны склад, ён пад націскам. Дам. Дадам, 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 дадам. І гэтак далей. Вось першы радок з гэтага санету «'Tis better to be vile than vile esteemed» ён якраз напісаны гэтым пяцістопным ямбам, і калі вам нешта засталося незразумелае, то пішыце, буду спрабаваць яшчэ раз яго вам аб'ясняць. Ну а мы паехалі з вамі на 121 санет. Скажу вам пра цікавыя словы і выразы, на якія трэба тут паглядзець уважліва, і я вам нешта пра гэта распавяду. Ну, па-першае, слова «спорт». Спорт у той час гэта было не толькі пра спорт, але і пра заняткі каханнем. Калі казалі, што мы тут займаемся спортам, то сэнсаў тут было некалькі. І, канешне, тут трэба слухаць кантэкст, што маецца на ўвазе. У нашым з вамі выпадку будзе «sportive blood». Гэта спартыўная кроў, але ж гэта выраз пра тое, што кроў у нашага паэта вельмі гарачая, і таму ён думаў не толькі пра нашага каханага. Гэта першае. Наш Уладзімір Дубоўка пераклаў гэта як імпэтная кроў. I am that I am. Вельмі прыгожы выраз «я» гэта я, але ж гэтыя словы дасканала вось так, як яны тут напісаныя, яны ўзятыя з Бібліі. І калі кажуць пра тое, а хто ж быў такі Шекспір па вераіспавяданню, ці то ён быў католік, ці то ён быў пратэстант, бо у Англіі таго часу было вельмі непроста з верай. Я вам раскажу пра гэта, можа, і ў наступны раз, бо вельмі добра трэба разумець, які ж быў час і як і ў які час пісаў наш Шекспір. Адныя мяркуюць, што Шекспір наогул не пісаў пра рэлігію і быў такі, не надта такі трошкі атэіст. Ну і яшчэ хочу показать вам, что у нас с вами тут есть 2 разы слово «vile». Это такі, не зло, як это правильно перакласці на беларускую мову, такі заган, нешта, што бракуе чалавеку. І слово «evil». І кажуць крытыкі, што не проста так ён гэтыя словы ўжыў, бо «vile» і «evil» яны складаюцца з адных і тых жа літар. Ну, а мы з вамі прачытаем гэты санет. Санет гэты пра тое,
Нехта там вельмі вельмі сильно наругаўся на нашага паэта, і ён тут ужо шабляй там махае і расказвае, што не трэба тут на мяне гнаць, паглядзіце лепей на сябе, і калі вы там крывыя, то не трэба мяне па-крывому неяк судзіць. Вельмі мне гэты сонет падабаецца, але ж тут трэба сказаць, што ось як я гэта бачу, і крытыкі бачаць таксама, што з аднаго боку наш Шекспір сказаў, што кроў у мяне спартыўная, што я магу там і трошкі недзе і на левы бок паглядзець, але ж з іншага боку я такі, які я ёсць, і такім і застануся. Вельмі моцны сонет, вельмі прыгожы. Давайте я вам яго распавяду. Вы, конечно ж, не бачыце, што я яго вам не чытаю, а так наизусть расказваю, але ж слухайце уважліва. "'Tis better to be vile than vile esteemed, when not to be received reproach of being, and the just pleasure lost, which is so deemed, not by our feeling, but by others seen. For why should others' false adulterate eyes give salutation to my sportive blood, or on my frailties why should frailer spice, which in their will count bad? What I think good, no, I am that I am, and they that level at my abuses reckon up their own. I may be straight, but they themselves be bevel. By their rank swords my deeds must not be shown, until this general evil they maintain. All men are bad, and in their badness reign." Вельмі прыгожы, вельмі моцны сонет. У мяне ёсць відэо з пераказамі і перакладамі на беларускую мову. Уладзімір Дубоўка пераклаў яго вельмі таленавіта, вельмі геніяльна. Раю вам паслухаць і прачытаць гэты сонет самастойна. Дзякуй за ўвагу.